Усім прывітанне яшчэ раз, з вами по-ранейшаму Зміцер Лукашукі. Мы працягваем абмяркоўваць падзеі ў Беларусі і за яе межамі. Вельмі хвалюючы такі для мяне момант, таму што з'яўленне ў нашым эфіры гэтага чалавека праз 5 гадоў, дзесьці прыблізна пасля нашага апошняга з ім эфіра, сустрэчы ў студыі Еўрарада, мы ўсе вельмі чакалі яго, і не толькі яго на волі, але вось гэты момант здарыўся. Такім чынам я рады вітаць у нашай студыі, не ў студыі, у нашым эфіры, хай не спадзяюся, што і да студыі таксама даедзе, тым не менш, палітвязень, актывіст анархісцкага руху, журналіст, пісьменнік Мікола Дзядок. Прывітанне, Мікола. Прывітанне, таксама рады вас чуць. Мікола, давай пачнем з самага пачатку. Як толькі стала вядома пра тое, што вы будете на волі, адразу у бок журналістаў пачаліся такія закіды, што толькі не трэба да іх зараз чапляцца. Зараз людзям перш за ўсё трэба атрымаць там медычную, псіхалагічную, усе іншыя там дапамогі, абследаванне прайсці, адпачыць, прыйсці ў сябе. А вы зараз накінецеся, як тыя шакалы, і будете іх сваімі пытаннічкамі грызці і не даваць ім спакою. Як ты лічыш, от ты як чалавек дасведчаны не толькі тэрмінамі, але і журналісцкім досведам, асабіста для цябе, то есть наколькі гэта траўматычны досвед, што цябе зараз атакуюць журналісты з просьбамі расказаць, падзяліцца, ну і гэтак далей? Насамрэч, у гэтых закідах ёсць вялікая доля праўды, я вам шчыра скажу. Сапраўды цяжкавата, калі вялікая на цябе адказнасць, адразу трэба табе цэлы дзень размаўляць. Просто да мне, да прыкладу, прыехалі адразу і сябры з іншых гарадоў, ну, з анархісцкага руху, і тут у мяне сябры, і всем хочацца ўдзеліць увагу, і да таго ж журналісты. І разумееш, з іншага боку, што гэта медыянагода, яна будзе сёння, і заўтра, магчыма, гэта будзе ўжо не так цікава, не так актуальна, і хочацца тое, што важна, крытычна сказаць менавіта сёння. Але я вам скажу, гэта вельмі цяжка псіхалагічна, калі да цябе хочуць, ну, ад цябе хочуць вельмі шмат інтэрв'ю, а ты яшчэ знаходзішся ў СІЗА КДБ, разумееце, цябе толькі недавно ластаўкай вадзілі, а тут уже хочуць ад цябе нейкіх развагаў. З іншага боку, я скажу за сябе, для мяне, мусіць, гэта не так цяжка, таму што я быў, у прынцыпе, публічнай асобай раней, я быў блогерам, мне не так гэта стамляльна, бо я падпітваюся энергіяй хутчэй ад гэтых размоваў і ад гэтага ўсё, але, канешне, ну, хочацца хаця б хоць крышачку меншы быў гэты напор. Ну так, разумею, таму я спадзяюся, што зараз ты там выбарачна, можа быць, камусьці дасі інтэрв'ю, каб па свежых слядах, так бы мовіць, на этой хвалі данесці нейкае сваё бачанне, свае думкі, а потым возьмеш паузу там і для того, каб здароўе наладзіць, і для того, каб псіхалагічна адпачыць, і для того, каб інфармацыйна вось гэтае ўсё неяк затапіць, табе вярнуць сабе інфармацыйныя правалы, запоўніць. Дарэчы, наколькі адчувальна вот гэтыя інфармацыйныя правалы? Так, абсолютно слушна вы кажаце. Хацелось бы адпачнуць, вот зараз раздаць асноўнае інтэрв'ю, і вельмі спадзяюся, што ў мяне атрымаецца пасля гэтага адпачнуць. Прынамсі, я пастараюсь. Наконт інфармацыйных, ну, каб вы разумелі, у мяне я ўжо 4 дня, я яшчэ не адкрыла ніводнага тэлеграм-канала, я не паглядзеў на ютубе ніводнага відэа, я ўсё толькі займаюся, па-першае, побытавымі справамі, это легалізацыя, і ежа, і вопратка, это ўсё трэба рабіць. А па-другое, вось інтэрв'ю. Ну, да вашага пытання. Ну, я бы не сказал, насамрэч, что я прямо колоссально выпал с повестки. Чаму? Тому что я старался сачыць максимально, імкнуўся быть у курсе. Ну, так самое основное все ведаю, однако я реально, конечно, самое главное, что я не ведаю, это стану приблизно стану у эмиграции, стану у диаспоры, наших таких внутренних нюансов. Ну, а что датычна геополитики и основных подей в Украине, я все был в курсе.
Ну і вот каб можа быть гэтую частку нашай размовы так завершыць, каб просто наколькі для цябе гэта было нечакана траўмуючы ці наадварот натхняючы, на другі дзень вас сабралі, каб зрабіць такую агульную прэс-канферэнцыю і сам факт гэтай прэс-канферэнцыі плюс там з'яўленне і выступ на ёй там той же самой Святланы Тихановскай, хор та самая вольны хор і гэтак далей, там адразу былі каментары, навошта тая прэс-канферэнцыя, что там робіць Тихановская, навошта там гэты вольны хор, навошта тут гэтыя гімны, там их прымушалі ўставаць у турме под гімн лукашэнкаўскі, а тут прыйшлі вот і давайте ўставайце под гэты гімн, не гэта ім вот трэба. Якія твае былі ўражанні першыя ад усяго таго, што адбывалася? Ну, конечно, аб'ектыўна гэта было цяжкавата. Толькі пасля такого траўматычнага опыта адразу від падзеяў. Але ёсць такое слово «надо». І мы разумеем, што усе мы, як мы, ну, разумееце, гэта, як мы выходзілі вось на вуліцу ў свой час, і так гэта і зараз трэба выйсці, разумееце, і сказаць. Таму што зараз пакуль гэта актуальна, пакуль нас гатовыя слухаць літоўскія і іншыя замежныя журналісты, палітыкі, мы мусім гэта абавязкова казаць. Так, не было цяжкавата, але нічога, ёсць такое слово патрэбна. А зноў жа, што датычна хора, я быў вельмі ўражаны, мне асабіста вельмі спадабалася. Што датычна прысутнасці ўсіх зацікаўленых, всіх, хто ўдзельнічаў у гэтых, спрыяў гэтаму вызваленню, таксама я быў вельмі рады. То бок, конечно, все былі стомлены, я таксама хацеў бы гэтыя там некалькі гадзін правесці з любімым, з блізкім чалавекам, гледзячы відосікі смешныя на ютубе, просто разгружаць мозг. Але я цудоўна разумею, што ну есть неабходнасць, ёсць, ну значит прыйдзем і выступім, будзем казаць столькі, сколькі патрэбна. Добра, Мікола, давай звернемся да ну менш можа быць такого пазітыўнага, але такого траўматычнага і трагічнага. Не першая твоя адсідка і не першае твоё такое вызваленне па памілаванні. Папярэдняе таксама ў 15-м годзе, наколькі я памятаю, было па памілаванні. Але тая адсідка з 10 по 15, здаецца, год і зараз з 20 по 25. Чым яны адрозніваліся? Адрозніваюцца істотна ступенню ціску. Зараз ціск быў непараўнальна большы. Чаму? Таму што была іншая сацыяльна-палітычная сітуацыя ў дзяржаве. Фактычна мы ж не за выборы ў 10-м годзе селі, мы селі некалькі час да гэтага, і таму у прынцыпе мы не ўяўлялі сабой такой небяспекі, якую там трэба было вельмі моцна людзей, якіх трэба было бы вельмі моцна траўматаваць у камеры ці душыць і гэтак далей. Ну а 20-й год вы самі все разумееце, чым гэта было, і таму, канешне, карная сістэма развернулася, ну калі не на 100%, то адсоткаў на 90, з тым, каб максімальна траўматызаваць, траўматызаваць тых, хто патрапіў за краты, і застрашыць тых, хто туды не патрапіў. І таму, ну вось я ўжо такое параўнанне у некалькіх інтэрв'ю прывёў, я думаю, я натрапнае, тому я буду яго працягваць. Вось як у гульню камп'ютарную можна гуляць на ўзроўнях easy, normal і hard. Вот папярэдні тэрмін у меня был normal, а вось гэты тэрмін гэта hard. Ну, сапраўды ўсё значна цяжэй было. Все ж таки атрымліваецца, что ціск, ступень ціску, а у чым вот все ж таки гэты ціск праяўляецца? І тады на вас ціснулі анархістаў, чамусьці рэжым не любіў заўсёды, ну таму што, відаць, супраць улады любой, а тут все ж таки як это супраць нас тут, але ціск у чым канкрэтна адрозніванне было? Самыя простыя лічбы. Той тэрмін я за 5 год отсидел паўгады ў ШИЗА, а гэты тэрмін я за 4 гады 10 месяцаў отсидел год у ШИЗА. Вельмі там мяне пачалі ціснуць хутчэй бліжэй до конца тэрміна першы раз, калі нас прызналі палітвязнямі. А тут жорсткі прэсінг пачаўся з самага пачатку. Гэта і правакацыі з боку зняволеных, зразумела, інспіраваная адміністрацыя. Гэта і пазбаўленне моментальная перадач пасылак, званкоў усяго на свеце ў калоніі, як толькі я туды патрапіў. Гэта перавод на Гарадзенскую крыту, а Гарадзенская крытая, асабліва для палітычных, гэта месца страшнае, і там акрамя звычайнага ШИЗО вялізная колькасць
инструментов у арсенале администрации для знішчэння человека физичного и психологичного. Мгм. Самавар пытаецца, ці не было дадатковага ціску менавіта з-за вашага YouTube канала і серыі відэо Магілёўская крытая? Цікавае пытанне. Калі я прыбыў на Магілёўскую, і такі ціск быў, і ён быў толькі на Магілёўскай турме, дзе я прабыў 2 месяцы. Меня адразу покликала оперативница и сказала: да, мы знаем, что вы тут у нас известный блогер, но многого из того, что вы описывали, уже нет. Ну, ціск быў, і я вам скажу, які гэта была свайго роду помста за тое, што калі я казаў у гэтым серыяле, што шмат што адбываецца не по закону, што адміністрацыя патурае крымінальным традыцыям, патурае крымінальнікам, і там яны сплеліся з тым, каб кантраляваць агульную масу зняволеных, многія такія іншыя рэчы выкрываў. І у меня такое асабіста склалася ўражанне, што яны не по закону, ну зараз мы тебе зробім по закону. І все, меня долбили менавіта по так званому ПВРу, да, правила внутреннего распорядка. То бок уборка 2 раза на день, ну значится робишь уборку 2 раза на день. Одно, другое, третье ты обовязан, ну значится обовязан. Писали бумаги неспынно, у карцер на Новый год посадили. Ну, карацей, и звертались приблизно, 2 месяца я просидел там, спочатку кожный день, а потом кожные 2 дні у меня был в обшук. Тобто ты кожный день скручиваешь свой матрас, выходишь на продол и стоишь там, покуль шманают твои речи. Ну, тобто, конечно, это не так уже критично, чтобы прямо взять померти, але, ну, реально неприемно и тяжковато было, и в целом ставление и все остальное, и ну, так было такое, намеками казали и подкалывали, что ну вот зараз тебе будет все по закону, зараз тебе все будет нормально. Как ты не смог потом выйти и написать, докладнее сказать в Ютубе, что-то непотребное. Зух Зміцер піша: мае вітанні Міколя з Еревана, спадзяюся аднавіць контакт. Лула, дзякуй, Мікола, хутчэйшага аднаўлення. Тацяна Лукашук, я памятаю, як цябе затрымлівалі, жах твайго бацьку, рыдала, калі ты, ну і гэтак далей, шмат словаў падтрымкі, але Мікола, вялікі дзякуй і да прывітання навзаем. Мікола, ўсё ж такі такое стаўленне адміністрацыі, супрацоўнікаў, гэтых усіх гэтых вертухаяў, якіх там называюць, менавіта да цябе было такое з-за твайго анархісцкага бэкграунда, ці да палітычных пасля 20-го года да ўсіх так ставіліся? Складанае пытанне, насамрэч, я думаю, что первым давайте размежуем, что есть указівка сверху. То бок это не секрет, так что калі пачала потрапляць вялікая колькасць палізняволеных за краты цягам 20-го года і пасля, адразу з ДВП, Департамента выканання пакаранняў, была спушчана такая указівка аб тым, каб всім стварыць максімальна цяжкія умовы ўтрымання. Аднак гэтую указівку хто выконвае? Адміністрацыя на месцах, правильно? То бок яны ўжо праяўляюць творчасць у тым, наколькі на 100% выконваць, на 50, ці не выконваць амаль што, ці перавыконваць, ці дадаваць штось ад сябе. Гэта залежыць ад адміністрацыі па месцу. Скажу, што у шараговых супрацоўнікаў такога прама хейта да палізняволеных няма. У абсалютнай большасці ну ставяцца спакойна. Для іх ну не можа ўсё роўна каму у вочка глядзець, у камеру з палітычнымі ці з камеру з уголовнікамі, ці браць, да прыкладу, вадзіць у баню крымінальных ці палітычных. Ну так, але што касаецца менавіта адміністрацыі, то там ужо былі розныя варыянты. І я бы не сказаў, каб да анархістаў ставіліся прямо адмыслова. Ведаеце, трэбная адміністрацыя на там не надта разбіраецца ў палітычных плынях, хто анархіст, хто не анархіст, а хутчэй, што кропкавыя па асобах былі указанні. Я ведаю дакладна, што па мне такія указанні даваліся і былі, ну там, да прыкладу, каб загнаць у нізкі статус ці трымаць у ШИЗА як мага далей. Ну, а астатняя вся маса, гэта, я яшчэ раз скажу, гэта на выбар адміністрацыі. І зноў жа, гэта вырашаюць у канкрэтнай кожнай турме начальнік аператыўнага аддзела
і начальнік самой калоніі ці турмы. Яны ўжо вырашаюць, як ім ставіцца да палітычных і да якой ступені іх прасаваць. Калі мы кажам про ўсё ж таки не толькі стаўленне, а ну как бы можа быть катаванні у месцах зняволення, кажуць про тое, что ну тут не адпавядае там слова катаванні, тому что ну ніхто ж там не прыходзіць і не збівае дручками яго там кожны дзень там ці яшчэ что-небудзь. Вось ну тое як уяўляецца катаванне, не расцягвалі дзядка на дыбе, так про якія катаванні можна казаць. Але ўсё ж таки, як ты ацэньваеш, катаванні былі і як это выглядае? Я бы тых людзей, якія гэта кажуць, змясціў бы саміх у гарадзенскую укрытую і потым праз месяцок спытаўся бы іх, ну як, катаванні ці не катаванні? Таму што я на свае вочы пераканаўся ў тым, што чалавека можна зрабіць інвалідам, зрабіць ментальным інвалідам, ці нават забіць, ні разу не ударыўшы, ніводнага разу, і ўжо тым больш не расцягваючы на дыбе. Для гэтага ёсць шыза, адзіночка і усялякія захады аператыўнага кшталту, у якіх вельмі стараныя і творча сябе праяўляюць аператыўнікі розных калоній і турмаў. Просто чалавека садзяць у адзіночную камеру, пачынаюць нагнетаць ему трывогу, рабіць розныя правакацыі, у чалавека раскручваецца параноя, яны подключаюць свой кантынгент. Ну, поверьте, это такі арсенал методаў, што нам 3 перадач не хопіць, каб гэта распавесці. Дасць Бог, я буду пісаць аб гэтым кнігі, я гэта ўсё падрабязна разгарнуў. Чалавека ні разу не ударыш, і пераважная большасць людзей, хто скончыць жыццё самагубствам, у кагось адкрыюцца хваробы кшталту язвы страўніка, хто звар'яцее, ну а хто і проста памрэ. Такія выпадкі таксама бываюць. Таму это один момант. Іншы момант — холод. Разумееце, шыза. Калі у камеры шыза мусіць быць по закону не больш за 18 градусаў. А калі там 16-15 градусаў, людзі просто ашмурываюць ад холаду, і калі чалавека ў такіх умовах, дзе трымаюць не 10 сутак і не 15, а месяцамі, ну што гэта, не катаванні? Разумееце, калі катаванне расцягнутае на некалькі месяцаў, яно не перастае ад гэтага быць катаваннем. Сам факт, само памяшканне шыза, разумееце, сама забарона лежаць у дзень, і неважна, хворая у чалавека спіна, не хворая, баліць ему, не баліць. Самі умовы, разумееце, гэта камера паказаць вот этим людям, якія так кажуць. Яны ўжо па факце з'яўляюцца катаваннем. Гэта, ведаеш, я вот акурат таки пасля вашай прэс-канферэнцыі убачыў, выпадкова наткнуўся, запісаў свой відэокамент, выставіў у сябе ў Фейсбуку дикпік депутат Олег Гайдукевич, які там наказаў, що яны там расказваюць пра нейкія катаванні. От да мяне прыязджала зараз дэлегацыя з Афганістана. Так вот, адзін там з іх 9 гадоў адсядзеў у Гуантанамо. Он весь порезаны. Вось гэта катаванні. А у нас что? Да не санаторый, да не курорт, да ўсё строга, але там ўсё по законе. Сядзяць людзі, іх перавыхоўваюць, заслужили своими вот дзеяннями, нечего было вот это ўсё, а вообще это хорошее место. Вот что б ты сказал Гайдукевичу? А я б не стаў з ім размаўляць увогуле. Ну, гэты чалавек таго не варты. На то ён і Ігор Гайдукевич. Я ведаю, я упэўнены, што ён тым больш былы міліцыянт, усё он цудоўна ведае, усё он цудоўна разумее. І што датычна Гуантанамо, у нас не надта адрозніваецца і методыка, і утрыманне, і іншыя аператыўныя захады, якія прадпрымаюцца. Зноў жа, ёсць такая рэч, як час. Зразумела, ёсць тыя самыя умовы ўтрымання, калі ты ў іх знаходзішся тыдзень, ну табе нічога не будзе, ні псіхалагічна, ні фізічна, ну ты перажывеш. Але калі цябе ўтрымаюць у іх гадамі, гэта ўжо зусім іншая рэч. Адміністрацыя гэтым карыстаецца, яны прыводзяць у камеру, ну так, ну тыпу там у нас то цяжкавата, ну і што, ну бачаць, ну в рэальнасці няма дыбы, няма там этих гішпанскіх сапагоў, якія заціскаюць ногі і ўсё астатняе. Ну і нормально, разумееце. А гэтыя людзі, якія яны кажуць, ну няхай кажуць, гэта цынічныя людзі, яны самі ўсё цудоўна разумеюць. Ну і зноў жа наконт Афганістану я нагадаю, што калі што, у нас ўсё ж такі іншыя стандарты
того, что есть норма, что есть не норма, калі мы живем у Европе. Конечно, можливо, у африканских краінах стандарты катавання, я не правоабаронца, я не суджу об этих пытаниях, але у африканских краінах, якія, прабачце, не надта развіты ў палітычным, грамадска-палітычным плане, там у многіх яшчэ дыктатуры пачварныя, там сапраўды могуць быць рэчы нашмат больш жахлівыя, чым у нас. Але прабачце, мы ўсё ж таки знаходзімся у Европе, і зараз не сярэднявечча, а 2025 год. Таму і стандарты, прабачце, троху іншыя. Мікола, калі браць ужо не адміністрацыю, а іншых тых, хто знаходзіцца там у калоніі, і ну палітвязні гэта адна безумоўна катэгорыя, ну але так я разумею, што іх там ўсё ж таки колькасць не такая вялікая. Калі браць пра астатні, як вы кажаце, кантынгент, якое стаўленне было да цябе асабіста, увогуле да палітычных? По-рознаму. Тут нельга всех под один грабянец, потому что кого я только не сустракал. Так, я сустракал зацятых ябатек, долбанутых, там, якія готовые за Лукашенко, там, не ведаю, что рабіць. Я сустракал у той же час крымінальнікаў рознага статусу, рознага бэкграунду, якія падтрымлівалі, якія казалі, што вы малайцы, мы вас паважаем, і гэтак далей. Я сустракал тых, якім увогуле по барабану, і таких, конечно ж, большасць. Ім увогуле ж, я вам скажу так, асяроддзе такое, і нюансы камернай сістэмы, нюансы мужчынскага калектыву, усім галоўна, каб ты быў нормальны пацан, каб з табой было комфортна ў побыце, каб з табой побач было спакойна, і глядзяць, ці можаш ты пастаяць за сябе, глядзяць на твой характар, і калі ты по-асабістаму нормально з усімі стасуешься, то ўсім абсолютно неважно, лукашыст ты, анархіст, ліберал ці кансерватор. А наколькі ўсё ж таки вот, ну добра, палітычныя погляды, можа сапраўды галоўна, каб чалавек быў хорошы, а там вот трэба выжываць, і людзі выжываюць. А скажем, моўнае пытанне, калі хтосьці, ну как бы прынцыпова по-беларуску размаўляе, там я не ведаю, сустракаўся ты з такімі, не сустракаўся, але вот як стаўленне? Нават не могу пракаментаваць, тому что ну практычна такого няма. Я лічу, что прамаўляць по-беларуску ў турме ўвесь час, где там 100%, а не хлушу, сустракаўся Павел Северынец, размаўляе прынцыпова по-беларуску у турме, у градзянскай турме, дзе ён знаходзіцца. І я скажу, что прынамсі ў адным дыялогу я чуў, як міліцыянт, які з ім размаўляў, спрабаваў таксама по-беларуску размаўляць. Да, конечно, у северынцы не сумняваўся, што ён і там будзе спрабаваць адстойваць, імкнуцца адстойваць свае нейкія такія прынцыпы. Я не ведаю, ці правільна будзе назваць пытанне такое, што было для цябе там самым страшным, але, скажем так, негатыўны досвед, і можа быць там не то что пазітыўны досвед, а что-небудзь, ну я не ведаю такое, что нават прымусіла усміхнуцца якое-нибудь здарэнне там, ці что-нибудь успрыняць гэта такое, як ну нейкае такое нейкае светлы момант. Было такое, не? Что да негатыву, ну я вось не вельмі люблю пытанне ж там, што было самае цяжкое ў турме. На жаль, часта задаюць гэтае пытанне, бо я заўсёды кажу, што все ж нашы відэо глядзяць таксама і сілавікі, і потым на падставе гэтых адказаў удасканальваюць свае тэхналогіі ціску, што больш моцнае, што менш моцнае, правильно? А што датычна пазітыўных момантаў, ну я б сказаў, што яны ўсе звязаныя з тымі хвілінамі, калі са мной звычайныя вязні палітычныя, звычайныя вязні крымінальныя праяўлялі салідарнасць. Вось гэта, ну не тое, што можа усміхнуцца прымушала, але прымушала, ведаеце, верыць у чалавека, у сілу добра і таго, што добро ўсё ж таки пераможа, што людзі, якія ну ніякім бокам у палітыцы, і ён з маральнага пункту гледжання можа не такі ўжо класны чалавек, бо ён там скраў ці забіў ці што, але вось, да прыкладу, яму менты патрабуюць, пачні там рабіць супраць дзядка тое. Ён бере, адмаўляе. І я гэта потым дазнаюся, што гэта сапраўды так. Хаця яму там прапанавалі, ну, да прыкладу, цыгареты ці яшчэ нешта. Я ведаю, што чалавек гэта адмовіўся рабіць. Ну, гэта ўсяляе надзею на самае што. Урод чалавечы, скажем так.
Ты распавядаў зараз вось у сваіх інтэрв'ю про сітуацыю, калі да цябе подсаживалі у камеру, ну скажем так, людзей с ментальными проблемами, назовем гэта так, ці скажем, калі на цябе псіхалагічны ціск аказвалі, пасадзіўшы, як правильно называется, у стакан. Не, это была камера двойник. Ну там да. Як это перажыць, як ты спраўляўся вот менавіта з такімі момантамі, калі вот менавіта псіхалагічны, псіхічны, ментальны ціск ідзе? Ну калі казаць толькі про гэты эпізод, менавіта про гэтыя эпізоды, як спраўляўся, трэба сесці і здаровым розумам рассудзіць, што ты можаш рабіць, чаго ты не можаш рабіць, якая твоя мэта ў дадзенай сітуацыі, якая твоя мэта, выламіцца з гэтай камеры, ці наадварот паказаць ментам, што табе по барабану, што цябе гэта не застрашыць, што ты будзеш сидзець усё роўна. І выпрацаўшы сабе план дзеянняў ці бездзеянняў, што ў маім выпадку таксама было дзеяннем, просто следовать ему. Гарантыі поспеху, гарантыі того, што цябе гэты чалавек ноччу не заб'е, да прыкладу, няма ніякай. Ні пры якім плане дзеянняў ты не можаш гарантаваць, што ўсё у цябе атрымаецца так, як ты хочаш. Я просто ўзгадываю, як я вырашаў гэтую задачу, калі сапраўды перада мной стала праблема, што мне рабіць далей, што з гэтым чалавекам, як мне з ім сидзець і колькі дзён мне сидзець, мне ж ніхто, можа я буду месяц з ім сидзець, да, як мне вырашалі эту праблему. Вось стараешься ад гэтага адштурхоўвацца, максімальна задзейнічаеш свой досвед, практыку і аналітычны апарат, скажем так. А пасля таго, як прымаеш план дзеянняў, толькі на Бога спадзяешся. Все, пасля гэтага нічого. Нічога, зразумела. Бывала і страшна, бывала і трывожна. Бачыце, неяк перажыў. Самавар пытаецца ізноўку. Вельмі дрэнная сітуацыя з лістамі, амаль не даходзяць. Як у вас была сітуацыя з ліставаннем, ці атрымлівалі лісты ад некага акрамя сваякоў, як з лістамі, якія прыходзілі з замежжа? На Валадарцы атрымліваў лісты ад сваякоў, а лісты ад не сваякоў 20-30%. Потым на Магілёве ад сваякоў атрымліваў, а ад не сваякоў адзінкавыя лісты. На горках мне спачатку абрубілі усе лісты ўвогуле. Потым, калі моя жонка пачала скардзіцца, вярнулі лісты ад родных. І на гародні толькі лісты ад родных, і тое ад родных час ад часу знікалі. А з лістамі з замежжа эпізадычна, літаральна там пасля Валадаркі ўсё, што было, літаральна некалькі лістоў за 4 гады дайшло з замежжа. Просто як быццам яны цудам нейкім праскочылі цэнзуру. Мікола, давай звернемся, можа быць, яшчэ да моманту вызвалення, хаця, безумоўна, хацелася б яшчэ пагаварыць пра ўсё тое, што ты перажыў у турме, але я так думаю, што будзе нагода троху пазней, можа быць, працягнуць гэтую размову. Тым больш спадзяемся пабачыць усе твае перажыванні на гэты конт у кнігах новых. Дарэчы, раю усім паглядзець папярэднія кнігі Міколы, яны таго вартыя, сапраўды, чытайце, глядзіце. Том піша: як жа цябе не хапала легенда, і гэтак далей. Падтрымліваю цалкам. Мікола, наколькі нечаканым было гэтае вызваленне, і як ты зразумеў, што гэта вызваленне сапраўды, а не перавод на этап? Яно было настолькі нечаканым, наколькі толькі магло быць. То бок, канешне, дзесьці ў глыбіні душы я спадзяваўся. Але гэта можа прагучаць дзіўна, але я ўжо да турмы ўжо прызвычаіўся. Ведаеце, адбываецца такая псіхалагічная адаптацыя прыблізна на 3-й год, што ў цябе ўжо з'яўляецца адчуванне, што ты там жыў заўсёды. Тыя хлопцы, дзяўчыны, якія сядзяць 3+, 4+, яны, я думаю, пацвердзяць маё слово, у цябе заблюріваецца як бы увесь твой папярэдні жыццёвы досвед, і у цябе застаецца толькі, як цябе пасадзілі, і усе этапы далейшага жыцця. Вось. Таму я ўжо прызвычаіўся, і, ў прынцыпе, вызваліць, спадзяваўся, хутчэй бы. Але, усур'ёз я гэтую думку не ўспрымаў. Чаму? Таму што калі ўспрымеш усур'ёз, а вызвалення ўсё не будзе, ты будзеш проста сам себе есці.
А гэтага нельга дапусціць, табе трэба мацавацца, бо ты не ведаеш, колькі ты яшчэ будзеш сядзець. Ось. А як даведаўся, што вызваленне, ну, мусіць, ужо цалкам я ўпэўніўся, калі з акна аўтобуса нас перасаджвалі двойшы у аўтобус, уже везучых з СІЗА КДБ, пабачыў указальнік Гудагай 16, Астравец 21, ці наадварот. Ну, як я студэнт ЕГУ, дык я ўжо гэты напрамак добра ведаю, тут ужо было цяжка памыліцца. І ўсё роўна такі псіхалагічны момант, што пакуль наш аўтобус не перасёк вось гэты указальнік Літовас Рэспубліка, меня не было упэўненасці, што, ну, не то, што упэўненасці, веры, ну, психіка адмаўлялася веры. Но калі уже до нас зайшоў Джон Пол і сказал, President Trump said to free you all, ну, вы не уявляеце, гэта такі сюр пасля 5, не то, што сюр, гэта, ну, як быццам на іншую планету цябе телепортавалі. Што пасля 5 год такого стаўлення да цябе заходзіць дацца Трампа і на ангельскай мове, якую ты не чуў увогуле, ну, тыя самыя 5 год. Чалавек у цывільным, а ты, ну, уявіце, які сенсорны голад, ты ў адзіночцы, ты гадамі бачыш толькі ментоў і зэкаў. Нават форма адзення, ну, тая і самая. У цябе вока адвыкае бачыць штось большее за штодзённы ландшафт. І ты гэта ўсё бачыш, і тебе звяртаецца. Ну, такое адчуванне рэальна, як быццам бы это не з табой адбываецца. Але ці не было нейкага такога, ну, нейкага такого, я не ведаю, там падваення свядомасці, што ну ладно, мяне вызвалілі, а прычым тут Літва, што тут, што адбываецца? Яно, можа, і было, калі б я не ведаў пра гісторыю Ціхановскага. Я ўжо зразумеў, што ў бліжэйшай будучыні усіх будуць вызваляць толькі такім чынам. Я ўжо зразумеў, ну, як рэжым, у прынцыпе, настроены не выпускаць гэтых людзей в Беларусь, бо відавочна, што яны адразу пачнуць, нават, ну, не трэба Ціхановскаму там движкаваць моцна, дастаткова проста хадзіць па вуліцах, і людзі будуць з ім вітацца, і ён з кімсьці будзе размаўляць, і гэта трэба яго альбо зноўку сажаць, альбо немаведама што. Ну, вось такі знайшлі себе кампрамісны варыянт выпнуць Літву. Ну і са мной як бы тое самае. Я і не разлічваў, што мяне прямо ў Беларусь пусцяць і дадуць там дышаць. А да таго ж я ведаў, што людзі, якія вызваляліся, ну, усё ж такі іх вызвалялі ў Беларусь, ну, іх проста няспынна ціснулі, каб хутчэй звалілі за мяжу. Ну, такім чынам памяншаюць себе колькасць працы гэта раз, ну і робяць себе больш бяспечную аператыўную абстаноўку в гэтых делах. Таму я не быў здзіўлены, бо я, ну, в прынцыпе, менавіта гэтага і чакаў. Але вот пра чаканні, наколькі гэта была для цябе, ну, зразумелая сітуацыя ці непрымальная сітуацыя, я маю на ўвазе вот менавіта гэтую прымусовую дэпартацыю, таму што шмат хто кажа, што я хацеў бы на любых умовах, але заставацца там на радзіме і гэтак далей. Той же самы Шэры Кот сказаў, што на умовах, што калі б мне сказалі, ты нікуды не лезеш і застаешся тут, я б пагадзіўся. Вот для цябе наколькі вот гэтая, ну, скажем так, якая былі эмоцыі з нагоды вот менавіта гэтага прымусовага вываза з краіны? Ну, глядзіце, конечно, з правового пункту гледжання, з моральнага пункту гледжання, гэта абсурд паўнейшы. Ну, такога не бывае, не можа быць. Ця просто выпхнулі, да яшчэ без дакументаў немаведама куды. Таму тут я згоден з людзьмі, што трэба гэта падсвятляць, акрэсліваць момант, што гэта нездаровая сітуацыя, што гэта ў прынцыпе прававое бязмежжа. Але што да мяне, то я не той чалавек, які гатовы на любых умовах заставацца ў Беларусі. Не на любых умовах я гатовы заставацца ў Беларусі, і я не магу, ну, нікуды не лезці. Ну, як я столькі год лез, а потым перастаў лезці, ну, я так жыць не могу. Ну, таму я, але у той же час я разумею людзей, якія так кажуць, бо у кожнага розны жыццёвы бэкграунд, у кожнага рознае патрабаванне ад жыцця. Таму, канешне, з пункту гледжання логікі, было б разумна ва ўладаў хаця б з кожным правесці індывідуальную размову. Хочаш заставацца, заставайся, але тут, да прыкладу, нікуды не лезеш. А калі не хочаш, мы цябе выпхаем, на табе паперку падпішы. Ну, гэта ўжо, ну, хоць крыху лагічна і здрава было бы, ну, але выйшла тое, што выйшла.
Дарэчы, цябе затрымалі 11 лістапада 2020 года. То есть гэта ўжо той час, калі ўжо людзей затрымлівалі, калі судзілі, калі мы чулі і мы самі казалі, што вы не дасядзіце тыя 5 гадоў, якія вам прысудзілі, у хуткім часе мы пераможам і вы выйдзеце на волю, але праходзіць год, праходзіць 2, праходзіць 3, не было таких думак, крыўды, так я не зразумеў. Так а дзе перамога, чым вы там займаецеся, чаму вы нас не вызваляеце, вы ж абяцалі. Не было. Я сам бачу ситуацию, бачу, як яна развивается. Як той казав, супраць лома няма прыёма. І ну на кого крыўдаваць? Я все свои рашэнні прымаў самастойна, свядома, меня ніхто не падбухторваў, не натхняў. І я разумеў, што у любым выпадку ўжо абуджэнне грамадства дасягнула такой ступені, што праслойка гэтая, якая стварылася ў 2020 годзе, яна ў любым выпадку нікуды не знікне. То будь яна ў эміграцыі, будь яна ў Беларусі, будь гэта мае паплечнікі-анархісты, будь гэта журналісты, праваабаронцы, палітычная апазіцыя, гэтыя людзі будуць за нас змагацца. І калі нас на сённяшні момант не выпускаюць, значыцца, няма такой магчымасці. Як толькі яна з'явіцца, нас выпусцяць. І што за нас змагаюцца, штодзённа вядзецца праца. Гэта я ўсё ведаў, я ведаў, што так будзе. Таму у гэтым плане я быў спакойны, што ніхто мяне не забыў і што пры малейшай магчымасці вызваліць са мной гэта адбудзецца. Тым не менш, я так разумею, што ніякіх, мало того, што ніякіх папераў на руки ты не атрымаў, так яшчэ і без пашпарту застаўся. Наколькі гэта вот сёння на сённяшні момант ускладняе сітуацыю? Ну, конечно, ускладняе. То бок, дзякуй, дарэчы, літоўцам, літоўскаму боку, яны малайцы, яны да нас вельмі добра паставіліся і ўвогуле, што пагадзіліся на гэты абмен і займаюцца зараз нашай легалізацыяй, вялікі ім за гэты рэспект. Не стамлюся казаць, у кожным інтэрв'ю абавязкова гэта паўтараю. Так, даведку далі, правда, одну даведку, нейкую міліцэйскую даведку аб тым, што гэтая асоба, гэта ён, але яе далі не мне, яе далі ўвогуле я так зразумеў, гэта нейкі КДБшнік перадаў літоўскаму боку, потому что мне конкретно і ўсей нашай групе з СІЗА КДБ на руки не выдалі нічога. Ну, ускладняе, конечно, ситуацию, але я хутчэй ускладняе для літоўскага боку, чым для мяне. То бок это ж яны ўзяліся нам дапамагаць, і гэта ім просто ім стварылі крыху лішняй працы. Ну, не болей за тое. Ну, таму я таксама не моцна разумею, навошта гэтыя дурныя захады, кому вы нашкодзілі. Ну і момант, то безумоўна там апынуўся з пэўнымі сваімі рэчамі, якія табе аддалі са склада турэмнага, умоўна кажучы, але ўсё адно, фактычна чалавек-то з адной торбай там нейкай, умоўна кажучы, выкінулі ў новае жыццё, у іншую краіну, дзе ты там нічога не маеш, і адразу пачаліся дзесьці там такія закіды ў бок і фондаў адпаведных і дэмсілаў, што да чаго вы не падрыхтаваліся, дзе вашая дапамога, дзе вашая падтрымка, людзей пакінулі без усялякай дапамогі і гэтак далей. Якая дапамога ўсё ж таки была аказаная, ці ты сапраўды вот так вот прывезлі, паставілі, і ты на вуліцы стаіш пасярод Вільні і думаеш, дзе я, што я, куды мне, за што мне жыць і гэтак далей. Ці як яно было? Скажу за себе, мажліва, у кагосьці было інакш, хаця я сумнеюся. Мне казалі усю неабходную дапамогу і нават прапанавалі больш, чым мне трэба. Ну, я не ведаю, якую, хіба толькі псіхалагічна не прапанавалі, але і тое я чакаю, можа, я яшчэ просто паведамленне ў тэлеграме не праверыў. Медычная дапамога, ежа, жытло, легалізацыя, ўсё на свеце. Я просто не буду зараз гэта пералічыць. Самае першае, што зрабілі, гэта мне жанчына з беларускага чырвонага крыжа выдала, вось вам беларуская там такі торбачку з мыльна-рыльнымі прыналежнасцямі, там мыла, шампунь, там все астатняе. Дробязь, але прыемна, правильно, оно ж таксама патрэбна, калі ты без нічога.
все, потым павялі на дапамогу, там такі дом у Вільня. Калі ласка, еш, пей, прымай віншаванні. Да я не ведаю. Ну што значыцца не падрыхтаваліся? Да падрыхтаваліся цудоўна, по-моему. Прынамсі, я не бачу ні малейшых слідоў таго, каб людзі былі не падрыхтаваныя. Усё насамрэч было на вышэйшым уровне. Падкрэслю, гэта было у мяне, але я ўпэўнены, што і ў астатніх было тое самае. Мікола, як анархіст, наколькі ты змяніўся за гэтыя 5 гадоў? Вот палітычныя погляды, ці можа быць там твой гэты анархістскі радыкалізм, калі ён быў вот неяк змяніўся, не змяніўся. То есть вот якія змены ў сабе ты адчуваеш? Ну, змену сабе трэба яшчэ крыху пералапаціць, крыху яшчэ самому прааналізаваць. А так, канешне, у прынцыпе, я лічу, што змена палітычных поглядаў гэта натуральны працэс, бо змяняецца мір, змяняецца сусвет. Як мы можам не змяняць свае погляды услед за зменай абстаноўкі, правда? Магу сказаць, калі зусім коротка закрануць гэтае пытанне, я па-ранейшаму веру у грамадства без улады чалавека над чалавекам, у грамадства, дзе людзі будуць жыць у згодзе, без сістэмнага гвалту і эксплуатацыі адзін аднаго. Аднак адзінае, што я расчараваўся ў неабходнасці і ў магчымасці дасягаць гэтага выключна палітычнымі метадамі. Што я маю на ўвазе, што 20-й год і доўгія развагі над тым, што адбылося, прывялі мяне да 100% высновы, што абсалютна любыя перамены, сістэмныя перамены ў грамадстве, яны выспяваюць перш за ўсё ў душы кожнага чалавека, у змяненні ягоных каштоўнасцяў. Паясню, глядзіце, вось 20-й год мы бачылі, што выйшлі працоўная частка, выйшла частка студэнтаў, выйшла частка ІПшнікаў, айцішнікаў і так далей. То бок з кожнай групы насельніцтва выйшла група нейкіх людзей, нейкая група людзей. Але ж нейкая праслуга, ну, зразумела, дзесьці болей, дзесьці меней, правда, там айцішнікі, ІПшнікі былі ўтопія, тым не менш. Але ж засталася група людзей, якая была абыякавая, а хтосьці нават і падтрымаў уладу, хоць іх было зусім немного, правда? Задаў себе пытанне, чаму? Выходзіць, што гэтым людзям, калі побач з іх кагосьці збіваюць, гвалтуюць, скрадаюць выбары, здзекваюцца, просто фактычна ў іх за сценкай, а ім абсалютна нармальна. Іх не бянтэжыць эта сітуацыя, не патрабуе тэрміновага ўмяшальніцтва, у іх не баліць за тое, што праз вуліцу ад іх чуваць стогны, крыкі, воплі, разумееце? У гэтым людзям все нормально. І вось ад гэтай думкі, адштовхнуўшыся, я прыйшоў да высновы, што корань любых пераменаў палягае ў сэрцы чалавека. Згадзіцеся, можна доўга там казаць пра незалежныя СМІ, да, і это ўсё правільна, але канчатковае рашэнне, выходзіць ці не, кожны чалавек прымае сам нас з сабой. З усяго гэтага я развіў выснову аб тым, што ўсё ж такі ключавым нюансам, ключавым аспектам і патрабаванням для пераменаў сістэм у любым грамадстве, у тым ліку беларускім грамадстве, з'яўляецца змена каштоўнасцяў. То бок каштоўнасці стаяць у аснове ўсяго. І калі у крытычнай масы людзей, это для Беларусі працуе, для іншых краін, змяняецца каштоўнасці, грамадства робіць фазавы пераход з ніжэйшага ўзроўню развіцця да вышэйшага, там, да прыкладу, там, ад феадалізму да капіталізму, да, там, ад дыктатуры да дэмакратыі, ну і так далей. І вось з гэтага раблю выснову, што нам трэба, ну, прынамсі мне, не ведаю, як астатнім, сканцэнтраваць сваю увагу менавіта над тым, як селіць у душах людзей правільныя каштоўнасці і правільнае ўяўленне аб тым, што такое ёсць, што такое добро, а што такое зло. І таму што ўлада зараз робіць гэтую працу насуперак нам, усё пераварочвае, добра называе злым і наадварот. Таму вось я думаю так, што калі ключавая колькасць людзей атрымае, дакладней дасягне пэўнага ўзроўню развіцця, тады і перамены в Беларусі прыйдуць, ну, амаль што аўтаматычна. Мікола, на жаль, трэба завяршаць нашу размову, таму на завяршэнне просто скажы мне, калі ласка, ўсё ж таки з 20-го года до 25-го за гэты час, умоўна кажучы, рэжым прайшоў трансфармацыю ад аўтарытарнага да таталітарнага. Як ты лічыш, ты па-ранейшаму верыш у тое, што мы вернем сабе сваю Беларусь?
Ну, я б крыху не пагадзіўся, што ён таталітарны. Я думаю, несумяшчальны свабодны доступ да інтэрнэта і таталітарны рэжым. Я б сказаў, што хутчэй эвалюцыянаваў ад мяккага таталітарызма да жорсткага, мяккага аўтарытарызма да жорсткага аўтарытарызма. Я не тое, што веру ў том, што мы вернем сабе Беларусь. Я ў гэтым упэўнены. Я лічу, што гісторыя за нас, гістарычны працэс за нас, і вялікае значэнне мае наша, конечно, геаграфічнае знаходжанне. Мы знаходзімся ў Еўропе. Геаграфічныя і маральныя межы Еўропы, калі так можна выказацца, няспынна пашыраюцца на працягу стагоддзяў і нават дзесяцігоддзяў. Чэхія, Польша, Літва, Латвія адваявалі сабе свабоду, мы нічым не горшыя, адваюем і мы. Дякую вялікі, Мікола. На жаль, трэба на сёння развітвацца. Тым не менш, я веру ў тое, што мы яшчэ не раз сустрэнемся ў эфіры Еўрарады, спадзяюся, нават у студыі Еўрарады, і працягнем нашыя размовы. Я нагадаю, што ў нас у эфіры быў палітвязень, актывіст анархісцкага руху, блогер, журналіст, публіцыст, пісьменнік Мікола Дзядок. Яшчэ раз віншую цябе на волі, Мікола. Хай сабе гэта воля не на радзіме, а за яе межамі, але тым не менш ні краты, ні шыза і магчымасць даносіць свае думкі да тых, хто здольны іх пачуць. Так што чакайце вяртання Міколы ў стрыме. У стрымы ён пачне візноўку свой YouTube канал, свой YouTube проект, спадзяюся, неўзабаве. Ну, але ў любым выпадку подписывайтеся на Еўрарады. Яшчэ сустрэнемся з Міколам у нашых стрымах і эфірах. Да сустрэчы. Жыве Беларусь. Жыве.